Гісторыя палка пачынаецца з 1949 года, калі ў Брэсце быў сфарміраваны 817 кадравы зенітны артылерыйскі полк, які праз 20 год быў перафарміраваны ў 115-ю зенітную ракетную брыгаду, а пазней у полк. Многія вайскоўцы часці выконвалі свой інтэрнацыянальны абавязак у В'етнаме, Сірыі, Анголе, Афганістане і на Кубе. На ўзбраенні палка знаходзіцца сучасная тэхніка, якая дазваляе нейтралізаваць атаку праціўніка на любой вышыні і ў любы час. Пераўзбраенне на зенітна-ракетныя комплексы С-300 тут адбылося яшчэ ў 2006. Асабісты склад палка браў удзел у вучэннях «Шчыт Саюза», а таксама на палігонах Ашулук і Целемба, дзе выконваў пастаўленыя вучэбна-баявыя задачы на выдатна. Полк паспяхова ўдзельнічаў і ў армейскіх гульнях, напрыклад, «Ключы ад неба» адзначыліся для брастаўчан серабром. Сёлета 115-й зенітны ракетны полк працягвае выконваць пастаўленыя задачы. В этом году, учебном году 2020, у нас планированы тактические учения с каждым подразделением, ракетным дивизионом. Спланирована командно-штабная тренировка и также спланированы участие в тактическом учении с боевой стрельбой. Безумоўна, асноўная баявая задача палка – абарона паветранай прасторы краіны. Але асаблівае віншаванне ў гэты дзень вайскоўцы адрасуюць найперш свайму надзейнаму тылу. Сегодня стоит, наверное, отдать низкий поклон нашим женам, нашим матерям, которые каждый день нас ждут со службы, которые ждут солдат, когда они уволятся в запас, придут домой. Это тяжкий труд, в первую очередь, для каждой женщины. Она всегда должна чувствовать опору и чувствовать надежное плечо своего мужчины. А если на этих плечах лежат погоны, то уже стенка становится гораздо крепче. Каб падтрымаць гэтыя надзейныя муры, афіцэры і салдаты палка працягваюць трымаць баявую гатоўнасць і ўдасканальваць вайсковае майстэрства, каб неба над Брэстам і ўсёй Беларусю было мірным і бяспечным.